Гэтага не можа быць. Не можа быць, не можа быць. Гэта не па-сапраўднаму. Кейт, скажы, што гэта ўсё няпраўда. Чула, вам там нейкі ці то астэроід, ці то камета не падабаецца. Мы выявілі надзвычай вялікую камету. О, малайчыны. Яна рухаецца прямо на зямлю. Гэтая камета знішчыць усю нашу планету. На дадзены момант я прапаную сядзець і чакаць. Проста сядзець і чакаць? Проста І сядзець? яшчэ чакаць. Спачатку трэба будзе пасядзець, потым гэта трэба абдумаць, гэта перыяд чакання і ацэнкі. Гэта найгоршая навіна ў гісторыі чалавецтва. Яны нас падманулі. Што будзем рабіць? Мы мусім распаўсюдзіць інфармацыю. Значыць, сальём яе? Нашы апошнія на сёння госці вынайшлі нешта вялікае ў космасе. Наколькі вялікая гэта штука зможа разбурыць дом маёй былой жонкі? Ёсць шанс са 100% верагоднасцю, што мы ўсе хутка памром. Кейт? Я проста... Кейт? Добра. Што ж, прыгожы астраном. Няхай прыходзіць, калі захоча, а вось гучная жанчына не. Так, сапраўды. Мы распаўсюдзім навіну, так ці інакш. Яна існуе і яна набліжаецца. ФБР! Ды божухна, маглі проста патэлефанаваць. Камета змяшчае матэрыялаў на 32 трыльёны долараў. Каму будуць патрэбныя гэтыя трыльёны, калі мы ўсе памром? О не, мы станем багатымі, гэта проста адстой! Мы зробім гэта! Вы, народ, знайшлі камету? У мяне на спіне тату ў выглядзе знічкі. О, гэта класна. Гэта можа ператварыцца ў поўную катастрофу. Гэта ўжо поўная катастрофа. Ты ж дзяўчына з тэлека, якая казала, што ўсе памруць. Не. Гэй, братан, здароў! Жывы мяне не возьмеш! Вось яна! Велізарная камета, праўда, рухаецца на зямлю! Вы яе бачыце? Не бачу! У мяне галава ў мяшку! Гэта я прымусіў ФБР надзець табе на галаву мяшок. Яны такога не робяць, так працуюць ЦРУ, але я іх прымусіў. Я здагадалася. Ты здагадлівая, бо гэта праўда я зрабіў. І гэта было смешна і крута.